Жыці двух дзяцей выратаваў аўтаномны пажарны апавяшчальнік. Пажар адбыўся адным з дамоў вёскі Вендар Шмагілёўскага раёна. У момант здарэння там былі толькі дзеці – 8-гадовая дзяўчынка і 4-гадовы хлопчык. Калі засігналіў аўтаномны пажарны апавяшчальнік, сястра не разгубілася, кажа, у школе навучылі, як паводзіць сябе ў выпадку пажара. Дзяўчына апранула брата і разам дзеці пабеглі да суседзяў за дапамогай. Калі на месца здарэння прыехалі вратавальнікі, полымя распаўсюдзілася па драўляных канструкцыях дома. Выратаваць маёмасць не ўдалося, пасля пажару дом непрыгодны для пражывання. Мясцовыя ўлады зараз шукаюць для пагарэльцаў новае жыллё. Неабходна ім будзе і дапамога неабыякавых людзей, бо згарэлі і асабістыя рэчы, і вопратка. Згодна папярэдняй інфармацыі выратавальнікаў, прычына пажару – парушэнне правілаў эксплуатацыі печы, цяплогенерыруючых агрэгатаў і прыстасаванняў. Похоже, одеяло попало на дверцу. Ну, пажарная ж становит причиной. И там рядом шкаф. И очаг оттуда как раз пошел. Там запикал пожарный извещатель, и я вывела братика на улицу и сама вышла. А как ты догадалась, что это пожар? Потому что когда нас учили в школе, когда пожарный извещатель пикает, тогда на пожар. Благодаря счастливой случайности, а именно и наличию автономного извещателя, и то, что хозяин домовладения не закрыл детей снаружи на навесной замок, как это часто бывает, детям самостоятельно удалось принять правильное решение и покинуть домовладение.